Добрый день! У рамках проведения областного конкурсу IT-майстер у номинації «Інтерактивне абсталявання у адукаційному процесі» установа адукації Слонімський державний колледж представляє распрацоўку інтэрактыўных рабочих листов по предмете «Белорусская мова, профессийная лексика» по квалификации продавец. Работа побудована у адпаведнасці з вучэбнай праграмай по предмете. Программа различена на 20 гадзін. Работа складаецца з 10 інтэрактыўных лістоў, якія створаны па ўсіх тэмах гэтай праграмы. Інтэрактыўны ліст уключае ў сябе асноўныя азначэнні, схемы па адпаведнай тэме. Пры неабходнасці можна звярнуцца да тэорыі по гэтай тэме. Для замацавання матэрыялу прапаноўваюцца розныя гульнёвыя практыкаванні. Напрыклад, перакладзі на беларускую мову. Выкарыстоўваецца гульня «Знайдзі пару». Для прапанаваных слоў на рускай мове неабходна знайсці адпаведнікі на беларускай мове і скласці пару. Напрыклад, цырата, клеёнка. Напрыклад, гарбата, чай. Звярніце увагу, неправільна падабраная пара будзе дрыжаць. Пасля правільнага выканання задання у якасці віншавання прапануецца беларуская прыказка. У кожным лісце, акрамя лістоў па тэме стылістыка, знаходзіцца рубрыка «Кожная пятніца. Роднае сваё», дзе заданні звязаны з прадпрыемствамі розных накірункаў прамысловасці Рэспублікі Беларусь. Адным з іх з'яўляецца работа з картай Беларусі і знаходжаннем на ёй указаных прадпрыемстваў. Напрыклад, Купалінка. І ў нас з'яўляецца шыльда з інфармацыяй аб гэтым прадпрыемстве. Для папаўнення слоўнікавага запасу па прафесіі на кожным інтэрактыўным лісце маецца рубрыка «Лексіка-тэрміналагічнае напаўненне», дзе навучэнцам прапануюцца тэрміны і спецыяльныя словы па прафесіі, азначэнне слова і адпаведная карцінка. Навігацыя па рабоце ажыццяўляецца з дапамогай кнопак «Змест» і назвы вывучаемай тэмы. У кожным лісце прапануецца разгадаць рэбус, звязаны з беларускай мовай ці прафесіяй прадавец. Адказ уносіцца у Google форму. У рабоце прапануюцца розныя заданні, зробленыя ў Learning Apps. Напрыклад, перакладзіце словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Устаўце прапушчаныя літары. Выканайце заданне, перакладзіце на беларускую мову назвы дэталяў жаночага абутку. Размяркуйце дадзеныя словы паводле сферы ўжывання. Размяркуйце жанры па стылях. Суаднясіце азначэнні па групах. У тэме «Афіцыйна-справавы стыль» выкарыстоўваюцца прыклады з інструкцыі па справаводству. Пры гэтым можна адкрыць у новай вкладцы. У некаторых лістах выкарыстоўваецца кола фартуны ў якасці адпачынку ці займальнай хвілінкі. У пачатку і ў канцы рэсурса прапануецца відэафрагмент вытворчага навучання і вытворчай практыкі. Профессию продавца и проводите практику в магазине. Можно задать что-нибудь питание? Так, конечно. А скажите, пожалуйста, вам нравится ваша лучшая профессия? Нет, с нетерпением читаю. Смотрю сама.
Работа виконана з допомогою онлайн-платформи «Інтеракції». Устроєні елементи створені у Google формах і Lenin Apps. Дадений проєкт магчыма використовувати так само і на уроках по білоруській мові.